Ці сапраўды з ЗША дэпартуюць мігрантаў і палякаў у прыватнасці, як абяцае Трамп? Вядомы польскі журналіст стаў кандыдатам у прэзідэнты Польшчы. Анлайн-сустрэча з вядоцамі падкаста зроблена ў Польшчы. Запрашаем. Страуса затрымалі ў аэрапарту Любліна, а пажарны пабег ратаваць людзей у адной бялізні. Гэта і іншыя тэмы ў другім выпуску навінаў Польшчы ад падкаста зроблена ў Польшчы. Я Максім, буду вас знаёміць з навінамі польскай палітыкі і не толькі. Па-беларуску. Першая тэма. Былы прэм'ер Польшчы і прадстаўнік партыі «Права і справядлівасць» Матэўш Маравецкі патрапіў у непрыемную сітуацыю за дзень да інаўгурацыі Трампа. Адна журналістка публікавала відэа, як Маравецкага не пускае кудысьці варта. Ён з імі размаўляе, нешта паказвае. Журналістка распавяла, што былы прэм'ер Польшчы быццам бы паказвае старонку ў Вікіпедыі, каб пацвердзіць, што яго можна прапусціць. Чаму ў прэм'ера не было пропуску ці адпаведных дакументаў – загадка. Праз нейкі час сам Маравецкі заявіў, што тое, што ён паказвае старонку Вікіпедыі, фейк, і ўвогуле сітуацыя была нармальная. Ён ішоў на інтэрв'ю, а варта падказвала яму, як лепш прайсці. Яшчэ пазней ён нават апублікаваў фота самой інаўгурацыі Дональда Трампа. Які тут важны кантэкст? Ці азначае гэта, што Трамп на баку партыі «Права і справядлівасць» раз не запрасіў Дональда Туска? Увогуле не, бо інаўгурацыю прэзідэнта ЗША і не запрашаюць кіраўнікоў, ні прэм'ераў, ні прэзідэнтаў іншых краін. Асобнае запрашэнне, хутчэй выключэнне. Маравецкі патрапіў на інаўгурацыю як кіраўнік еўрапейскай партыі кансерватараў і рэфарматараў. Таму так, гэта сапраўды цікавая навіна, але ці мае на сапраўднае палітычнае значэнне? Хутчэй не. Цікавая сітуацыя разгортваецца ў ЗША, а менавіта ў палоніі, як называюць польскую дыяспору. Можа стацца так, што пад пагрозай дэпартацыі апынуцца дзесяткі тысяч палякаў, якія жывуць у Штатах. Усё праз жаданне і абяцанне Трампа вызваліць краіну ад мігрантаў. Цікавостка тут у тым, што большасць тых амерыканскіх палякаў, якім можа пагражаць дэпартацыя, акурат падтрымліваюць Трампа, што таксама трэба адзначыць. Па-першае, у гэтай справе дагэтуль шмат незразумелага. Так, Трамп заявіў, што ЗША чакае самая вялікая аперацыя па дэпартацыі, але тут і праблема. На гэта трэба шмат рэсурсаў, перадусім грошай. Трэба людзі, якія будуць правяраць мігрантаў, весці справы, займацца дэпартацыяй. Гэта складана і доўга. Па-другое, ЗША як краіне ўсё ж такі патрэбныя мігранты. Яны працуюць у розных галінах, яны ў тым ліку робяць Амерыку такой тэхналагічна прасунутай, якой яна ёсць. Па-трэцяе, і кіраўнік МЗС Радаслаў Сікорскі, і прэм'ер Дональд Туск заявілі, што польская дыяспара ЗША можа разлічваць на дапамогу і падтрымку польскіх дыпламатычных службаў у Амерыцы. Таксама тут заклікаў палякаў, якія не могуць застацца ў ЗША, вяртацца да Польшчы, бо краіна моцна змянілася, праца і добрыя умовы знойдуцца для ўсіх. Ну і цікава. Ці зменіць гэта палітычныя погляды польскай дыяспары ў ЗША? Ці працягнуць яны падтрымліваць Трампа і рэспубліканскую партыю ў прыватнасці? Паглядзім, што будзе адбывацца далей. Першы афлайн-івент з удзелам падкаста зроблена ў Польшчы. Школа польскай мовы «Польскі на так» арганізуе спік-клаб з нагоды прэзідэнцкіх выбараў у Польшчы. Сустрэча адбудзецца ў Варшаве 1 лютага ў суботу 16:00. Спачатку мой сувядоўца па падкасту Кірыл распавядзе галоўнае, што трэба ведаць пра палітычную сістэму Польшчы і будучыя выбары. А потым усе разам абмяркуем апошнія навіны вакол выбараў і нават разам абярэм прэзідэнта Польшчы. Па сваёй версіі, зразумела. А яшчэ патрэніруемся галасаваць, як у польскім сейме. Паглядзім, якія б законы мы прынялі, а якія не. Рэгістрацыя на івент па спасылцы ў апісанні. Для ўдзелу трэба быць ці учнямі школы «Польскі на так», ці нашымі спонсарамі на Баймію кофе, ці патрыоне. Сустрэнемся ў суботу. Журналіст і падпрымальнік, кіраўнік медыа канал Zero Кшыштоф Станоўскі заявіў, што будзе кандыдатам у прэзідэнты Польшчы. Пры гэтым важная дэталь, ён заявіў, што збіраецца ўдзельнічаць у прэзідэнцкай кампаніі, але не збіраецца быць прэзідэнтам. Сам Станоўскі кажа, што выбары – гэта цырк, нармальных кандыдатаў няма і што хоча паказаць гэта знутры выбарчага працэса. Як кандыдат, журналіст ужо пачаў збор подпісаў, і ён іх 100% збярэ, бо ён сапраўды знакаміты журналіст, інфлюэнсер, а яго медыа канал Zero на Ютубе мае амаль 1,5 мільёны падпісчыкаў. Як гэта кампанія паўплывае на вынікі выбараў? Пакуль сказаць складана. Паглядзім, што будуць казаць і пытанні. Пакуль розныя эксперткі да эксперткі кажуць, што ён можа забраць крыху галасоў у першым туру Славаміра Менцэна ці Караля Наўроцкага. Але пры гэтым ён можа і прыцягнуць да выбараў новую аўдыторыю, якая расчараваная палітыкамі і не верыць, што выбары нешта мяняюць. Незразумела, праўда, ці дойдуць гэтыя людзі потым да другога тура выбараў, у якім усё і вырашыцца, будзем назіраць. Магчыма, вы памятаеце, у мінулым выпуску навінам я распавядаў, што Ілону Маску прапанавалі купіць замак у Польшчы. Зрабіў гэта бурмістр польскага горада Глаговак Пётр Буяк. Пакуль невядома, чым скончылася та гісторыя, але цягам апошніх дзён з'явілася інфармацыя, што Ілон Маск можа купіць сабе кватэру ў Варшаве. І, канешне, не дзесьці там на ўскрайку горада, а ў самым прэстыжным і дарагім хмарачосе сталіцы па вуліцы Злота 44. Падаецца, гэта самы знакаміты дом Польшчы. Дарэчы, гэта самы высокі жылы будынак не толькі Польшчы, але і ў цэлай Еўропы.
Дык вось, з'явілася інфармацыя, быццам бы ў гэтым доме збіраецца купіць кватэру Ілон Маск. Але журналістка польскага Forbes паразмаўляла з экспертамі з індустрыі, а скарочаныя вынікі яе працы можна знайсці на onet.pl. Што трэба ведаць? На жаль, хутчэй за ўсё, не будзе ў Ілона Маска ні карты варшавяка, ні нумара пэсаль, ні магчымасці ранкам выйсці з дому і з'есці хот-дог з жабкі. Усе як адзін прадстаўнікі індустрыі нерухомасці кажуць, што гэта глупства, бо злота 44 не адпавядае мерам бяспекі, якія патрэбны для Ілона Маска, а як інвестыцыя кватэру ў Варшаве яму проста не патрэбна. Вядома, пра якую кватэру шла гаворка. 52 паверх, 200 квадратных метраў і цана ў 25 мільёнаў злотых. У аэрапорце Любліна затрымалі страуса. Аб гэтым паведамляе гарадская варта горада Свіднік, што пад Люблінам. Усё пачалося з таго, што дзяжурны атрымаў незвычайнае паведамленне аб страусе, які бегаў уздоўж агароджы па адной з вуліц горада. Улічваючы блізка да аэрапорта, служба вырашыла тэрмінова затрымаць страуса. На месца накіравалі 2 патрулі гарадской варты і дзяжурнага ветэрынара. Тым часам страус накіраваўся ў бок лесу каля аэрапорта. У раёне тэрмінала яго заўважылі і затрымалі супрацоўнікі патрульнага аддзела паліцыі Любліна. Ім дапамагалі памежнікі і служба аховы аэрапорта. Праз некалькі хвілін на месца прыехаў гаспадар птушкі, які дапамог звязаць яе і змясціць у свой аўтамабіль. Пасля праверкі дакументаў уласніка страус вярнуўся ў сваё пастаяннае месца пражывання ў мясцовы міні-заапарк. На шчасце, усе ўдзельнікі і ўдзельніцы затрымання, акрамя некалькіх драпін, жывыя і здаровыя, а гаспадару птушкі зрабілі заўвагу. Мой сувядоўца па падкасту Кірыл завёў TikTok. Там ён распавядае цікавосткі з польскай палітыкі, навіны і выкладае асобныя ўрыўкі з выпускаў падкаста. І пад адным з відэа, якое на момант гэтага запісу набрало ўжо больш за 60 000 праглядаў, польскія карыстальнікі TikToka напісалі шмат каментароў з добрымі словамі ў адрас мігрантаў і мігрантак з Беларусі. Зачытаю некаторыя іх адразу з перакладам. Я таксама згодны. Яны хутка інтэгруюцца і вельмі працавіты. З навучэннем нашай мовы ў іх таксама няма праблем. Для беларусаў заўсёды знайдзецца месца, бо як можна не прыняць брата. Класныя і прыемныя і працавітыя людзі, шчасця вам, прывітанне. Стагоддзямі мы былі адной дзяржавай і да сённяшняга дня на Падляшшы жыве вельмі вялікая беларуская супольнасць. Ёсць вёскі, дзе людзі пераважна размаўляюць на беларускай мове. Праўда, у нашай гісторыі няма разладдзі, і ментальнасць вельмі блізкая. Увогуле, я іх вельмі люблю. 100% праўда. Беларусаў у Польшчы нямала, але я ніколі не чуў ні ненавісці, ні дрэннага слова пра іх. Усе, каго я ведаю з Беларусі, класныя. Справа нават не ў культуры ці блізкасці мовы, а ў тым, што беларусы хутка інтэгруюцца і асімілююцца з палякамі, ствараючы разам з намі адзінае грамадства. Беларусы – гэта цудоўныя людзі, найбліжэйшыя да нас культурна. Беларусы, а таксама і украінцы, з'яўляюцца жаданымі гасцямі ў Польшчы. Дзякую усім палякам і полькам за такія добрыя словы. І падпісвайцеся на TikTok Кірыла, канешне. Тут у меня выключыўся тэлефон, але яго падзарадзіў, таму запісваем далей. Вяртаемся да музычнай тэмы. Польскі адбор на Еўрабачанне. Як там справы ў падляшскага дуэта Свада і Нічас? Кліп «Люстэрка» сабраў ўжо 400 000 праглядаў на Ютубе. У каментарах шмат захаплення і падтрымкі. Пры гэтым у сацыяльных сетках і ў медыа паднялася дыскусія з нагоды мовы песні. Нагадаю, што самі артысты кажуць, што спяваюць на падляшскай мове, мовы Падляшша, рэгіёна Польшчы на мяжы з Беларусю. Нехта кажа, што ніякай падляшскай мовы не існуе. Нехта, што гэта менавіта мова, а не гаворка ці дыялект. Іншыя кажуць, што песня па-падляшску гэта добрая нагода для палякаў, каб узгадаць, што ў Польшчы жыве шмат меншасцяў, у якіх ёсць свае мовы ці гаворкі. І ўсё гэта таксама частка польскай культуры і польскай ідэнтычнасці. Трымаем кулачкі за дуэт Свада і Нічас. Фінал польскага адбору адбудзецца 14 лютага, а прагаласаваць можна будзе падчас трансляцыі праз СМС. Заклікаем падтрымаць гурт. Польскі пажарны ў горадзе Брдоў прыбег на выклік у пажарную частку босам і ў бялізне. Пра гэта паведамляе сама пажарная служба горада Брдоў. Побач з пажарнай часткай сутыкнуліся 2 аўтамабілі, трэба было ратаваць людзей. Толькі ацаніце хуткасць службы. Атрад быў укамплектаваны менш чым за 4 хвіліны пасля сігналу трывогі. Пажарнага завуць Норберт Сампольскі, яму 19 гадоў. У каментары для Polsat News Норберт распавёў, што быў у ложку, калі пачуў сігнал, і пабег да аўтамабіля, нават не апранаючыся. Але праз надвор'е замкі аўтамабіля замёрзлі, і ён вырашыў пабегчы босам і ў бялізне 300 метраў да пажарнай часткі наўпрост па вуліцы. Гэта была 8 гадзіна раніцы, надвор'е каля 0 градусаў. Норберт Сампольскі распавёў, што ў выніку аварыі пацярпелі 4 чалавекі, адзін з іх патрапіў у бальніцу. Polsat News, які зрабіў сюжэт пра такога самаадданага хлопца, таксама паразмаўляў з яго калегамі і нават сястрой. Усе распавялі, што для Норберта гэта звычайная гісторыя. Ён заўсёды гатовы выбегчы на дапамогу пры любых абставінах. Няма чаго дадаць. Хочацца толькі падзякаваць Норберту Сампольскаму за такую адданасць працы. І напрыканцы прагноз надвор'я ў Варшаве.
Увага! На тыдні з 26 студзеня па 2 лютага нас з вами чакае 27 сонечных гадзін. Яшчэ раз, 27. Гэта ў 2 разы больш, чым у мінулым тыдні. Ну раскоша! Таксама на пачатку тыдня будзе цяплей. Панядзелак і серада 9 градусаў, а ўторак 11 градусаў. На выходных 1 і 2 лютага тэмпература панізіцца да 5 градусаў. Затое нядзеля 2 лютага будзе суперсонечнай, таму плануйце адпачынак на свежым паветры. А не, гэта была не апошняя тэма. Яшчэ курсы валют. Польскі злоты паказвае добрыя вынікі на пачатку года. Асабліва гэта бачна па курсу еўра. Пра гэта распавядае Business Insider. У чацвер на міжбанкаўскім рынку за 1 еўра давалі менш за 4,21 злоты. Ніжэйшы курс для агульнаеўрапейскай валюты з сакавіка 2018 года. Эксперты кажуць, што можна чакаць, што курс замацуецца дзесьці на мяжы 4,20 за еўра, але далей спадаць наўрад ці будзе. Ітаго, што мы маем на канец тыдня 20-26 студзеня? Долар 4,01 злоты, еўра 4,21 злоты. Гэта быў выпуск навінаў на канале «Зроблена ў Польшчы». Да сустрэчы ў сераду ў новым выпуску падкаста. А таксама ў суботу на офлайн-сустрэчы абавязкова рэгіструйцеся, спасылка на форму ёсць у апісанні відэа. Лайк, падпіска і распавядзіце пра нас сябрам і сяброўкам. Азначайце нас у сторыс, калі ёсць магчымасць, падтрымайце нас на Buy Me Coffee і Патрэоне. Пака! І заўсёды заражайце тэлефон.